Рэспубліканскі праект «Парк сямейных дрэў» стартаваў у Магілёўскай вобласці 21 сакавіка. Першымі ў рэгіёне паркі заклалі ў Глузку, Асіповічах і Кіраўску. Праект «Парк сямейных дрэў» быў ініцыяваны БРСМ у кастрычніку мінулага года. Ён мае на ўвазе стварэнне ў кожным рэгіёне Беларусі паркаў, у тым ліку алей і сквераў сямейных дрэў, дзе кожны жадаючы ў гонар шлюбу, нараджэння дзіцяці і іншых важных сямейных падстаў зможа пасадзіць дрэва ў спецыяльна адведзеным месцы. У мінулую суботу праект стартаваў і ў Шклоўскім раёне. У суботу на дваравой пляцоўцы мікрараёна энтузіястаў адбылася ўрачыстая закладка парка сямейных дрэў. 30 сем'яў сабраліся тут для таго, каб высадзіць сямейныя дрэвы як сімвал жыцця і любові. Благодаря этой акции идет, в первую очередь, это наше гражданско-патриотическое воспитание, сплочение семьи идет. На примере родителей сегодня они покажут подрастающему поколению и своим детям, что нужно заботиться, любить, оберегать природу, не бояться работать. В дальнейшем наш парк будет пополняться в связи с торжественными какими-то событиями, бракосочетанием, рождением ребенка. Любая семья может прийти и посадить дерево, потому что ничто так не объединяет, не сплочает, как общее дело. Со словамі віншаванняў звярнуліся да сем'яў кіраўніцтва Магілёўскага аблвыканкама, а таксама раённых службаў. А пасля удзельнікі праекта прыступілі да самага галоўнага – закладцы парка сямейных дрэў. Вядома, самая вялікая нагрузка ў гэты дзень легла на плечы мужоў і тат, якія актыўна капалі ямкі для дрэў. А вось мамы і дзеткі займаліся пасадкай маленькіх ліп, якія будуць расці разам з деткамі. Сажает деревья, и когда оно огромное вырастет, там может жить и пчелы, и даже мы там поставим скворечник. Мне очень понравилось сажать дерево. Мы посадили первое семейное дерево свое, мы будем за ним, конечно, ухаживать. Это так здорово. Пускай все жители города Шклова присоединяются к нам. Спасибо большое.